призводить до стресу і проблем у стосунках, заважаючи вибудовувати здорові і гармонійні комунікації. У таких випадках людині корисно відмовитися від ідеї бути ідеальним у всьому і дозволити собі прості, живі відповіді. Мовчання у відповідь на ваше повідомлення не завжди означає байдужість або зневагу. Дуже часто реальна ситуація далека від тієї, що ви встигли придумати у своїй голові. За нездатністю відповісти тут і зараз можуть стояти особливості характеру. Одні просто не бачать сенсу в коротких відписках на кшталт «потім відповім». Інші зволікають через звичку все відкладати, а хтось надто зосереджений на своєму іміджі і боїться найменших відхилень від ідеальності. У будь-якому разі, якщо вам здається, що вас ігнорують, не поспішайте з висновками. Ми схильні домальовувати за іншу людину цілі сценарії, хоча в реальності вона може просто застрягти в справах, переживати особисто. 24 часа в сутки в интернете с мобильного устройства и через спутник. Подробную информацию и подкасты вы найдете на сайте www.polskiaradio.pl/397. В Калининграде, Беларуси, Украине, в Балтийских странах, а также в европейской части России слушайте нас на средних волнах Radio Baltic Waves на частоте 1386 кГц с 16 до 16:30. Нас также можно слушать через спутник в 13, 15 и в 21:00 по восточноевропейскому времени. Информацию о настройках спутника вы найдете на нашем сайте в разделе «Как нас слушать». Адрес нашей электронной почты ru@polskiaradio.pl. Оставайтесь с нами. Radio External Service. Говорить Варшава. У эфіры беларуская служба польскага радыё. Бліжэйшыя амаль 60 хвілін пры мікрафоне для вас рады працаваць Эдуард Жолуд. Па левую руку ад мяне для вас таксама працуе гукарэжысёрка Александра Конюх. Некалькі словаў пра змест нашага эфіру. Прыкладна праз 2 хвіліны распачнецца выпуск навінаў, прысвечаны апошнім ды самым важным падзеям у Польшчы, свеце ды Беларусі, пасля чаго паразмаўляем пра сёлетнюю лаўрэатку Нобелеўскай узнагароды міра. Таксама на нашых хвалях прагучыць размова з беларускім ваяром Сергеем, які са зброяй у руках змагаўся за свабоду і незалежнасць Украіны. Таксама на наших хвалях звернемся да гістарычнай тэмы, а менавіта з гісторыкам Паўлам Абламскім з Селецкага універсітэта паразмаўляем пра феномен тутэйшасці. Гэты феномен тычыўся заходнепалескага ваяводства, тобто прыблізна тэрыторыі сучаснай Брэсцкай вобласці Беларусі, у міжваенны перыяд у польскай дзяржаве. Дачакайцеся і даведайцеся падрабязнасці. Апроч гэтага, на беларускіх хвалях польскага радыё паразмаўляем пра тое, як Ікея знішчала 200-гадовыя дрэвы ў Карпатах. Ну а завершым наш эфір запрашэннем у горад Вісла, што на паўднёвым захадзе Польшчы. Час на выпуск міжнародных навінаў. Ольга Хвоін. Радослав Сікорскі стаў ганаровым доктарам Львоўскага універсітэта. Змены ў працэсе атрымання грамадзянства Польшчы будуць ахопліваць 4 умовы.
Траціна лекараў і медсестёр у Еўропе пакутуюць ад дэпрэсіі. Польшча асуджае нядаўнія напады Расіі на Украіну і разглядае магчымасці, як яе падтрымаць. Так заявіў у Львове віцэ-прэм'ер-міністр і міністр замежных спраў Польшчы Радослаў Сікорскі.